Маналітнае будаўніцтва па вуліцы Ракасоўскага. Тыпавую жылую шматпавярхоўку ўзводзіць пінскае рамонтна-будаўнічае ўпраўленне. Да вытворчых работ арганізацыя падыходзіць адказна. З улікам умоў надвор'я мяняюцца і віды занятасці на аб'екце. Сёння надзвычай ветрана, значыць, работ на вышыні не будзе. Для таго, каб людзі не сядзелі без працы, ва ўпраўленне адразу на месцы вучаць смежным прафесіям. Напрыклад, гэтыя бетоншчыкі па сумяшчальнасці плотнікі, таму маюць права ўсталёўваць апалубку. Задача ж прараба не толькі забяспечыць занятасцю, але і пракантраляваць бяспечнасць умоў працы. Какой вид работ производится? Устройство опалубки. Будьте добры, покажите мне, пожалуйста, в проекте производства работ данные требования безопасности к производству данного вида работ, который производится сегодня на строительном объекте. Толькі за гэты год у Пінску адбылося 18 няшчасных выпадкаў на вытворчасці, у тым ліку на будаўнічых аб'ектах. 2 з удзелам работнікаў Пінагруссервісу і Будтрэста нумар 2 скончыліся трагічна. В городе Пинске произошел несчастный случай на объекте строительства, который ведет филиал СУ-100 стройтреста номер 2. До настоящего времени расследование несчастного случая не закончено, но уже у нас имеются официальные сведения, что крановщик, который участвовал в технологическом процессе и в результате того, что он нарушил локальные нормативные акты и травмировал работника, который находился под стрелой, падающей панелью, находился в состоянии алкогольного опьянения. Трагічны выпадак, у выніку якога загінуў 42гадовы будаўнік, стаў чарговай падставай для больш пільнага нагляду як з боку саміх кантралюючых органаў, так і ў першую чаргу з боку адказных за людзей асоб. Ужесточилось, довольно часто у нас проверки приезжают, помимо ежедневно, что утром проверяют, в течение рабочего дня могут администрация, комиссия у нас есть, приезжает, проверяет. После обеда, к концу дня могут приехать проверить. Постоянно это дело проводится. Прыярытэтная задача удзельнікаў мабільнай групы не пакараць, а навучыць правільнай, а галоўнай бяспечнай арганізацыі працы, як на вытворчасці, так и на будаўнічым аб'екце. Мобильная группа, она оказывает методическую и практическую помощь. То есть сама цель работы мобильной группы – это профилактика. Профилактическая направленность. Поэтому наказание последует тогда, когда мобильная группа приедет второй, третий раз и недостатки не будут устранены. Падчас гэтага рэйда грубых парушэнняў правілаў бяспечнай арганізацыі працы выяўлена не было. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзіна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».